Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Аліся Ушакова. І сёння ў выпуску. Паэтапнае адключэнне гарачай вады чакае маладзечанцаў. Навіны для аўтааматараў. Міністэрства ўнутраных спраў вынесла на грамадскае абмеркаванне праект указа прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, які прадугледжвае ўнясенне змяненняў у правілы дарожнага руху. Без візы больш за 4000 спартсменаў, трэнераў і персанала, каля 30 000 замежных балельшчыкаў чакае Мінск падчас другіх еўрапейскіх гульняў. Паэтапнае адключэнне гарачай вады чакае маладзечанцаў. Часовыя нязручнасці звязаны з тым, што з 14 мая па 10 чэрвеня запланаваны гідраўлічнае выпрабаванне і апрацоўка цеплавых сетак. Такія мерапрыемствы проводятся ў рамках падрыхтоўкі да асенне-зімовага перыяду. Проведение этих испытаний позволяет определить участки тепловых трасс ненадежных, и ремонт этих трасс в летнее время исключает их повреждения в осенне-зимний период, во время отопительного периода. Таким образом мы не нарушаем теплоснабжение города Молодечно зимой. Першы этап апрацоўкі цепласетак пройдзе ў зоне Мінітэц з 17 па 27 мая. Другі этап закране зону кацельнай нумар 2 і будзе доўжыцца з 28 мая па 10 чэрвеня. Выпрабаванні на вызначэнне цеплавых страт адбудуцца з 14 па 16 мая, таму гарачая вада можа адсутнічаць увогуле. Варта адзначыць, што ацяпляльны сезон 2018-2019 прайшоў без надзвычайных сітуацый. Перапынкаў і збояў у цеплазабеспячэнні гарадскіх аб'ектаў не было. Крымінальная справа по факце крадзяжу грашовых сродкаў узбуджана Маладзечынскім раённым аддзелам следчага камітэта. Служба бяспекі крамы з абмежаванай адказнасцю выявіла, што прапалі грошы на суму 1240 беларускіх рублёў. У ходзе агляду месца здарэння было ўстаноўлена, што сейф, дзе захоўваліся сродкі, знаходзіўся ў падсобным памяшканні, а ключ ад замка быў схаваны ў скрыню стала. Падазроны 34-гадовы жыхар Маладзечна раней ужо судзімы за аналагічныя правапарушэнні. Па дадзеным следства мужчына працаваў грузчыкам у краме і бачыў, дзе захоўваюцца грошы. Калі ў памяшканні нікога не было, ён адкрываў сейф і браў каля 100 рублёў. Так доўжылася на працягу 10 дзён, пакуль кіраўніцтва крамы не выявіла прапажу крупнай сумы грошай. Неспакойныя выхадныя. 8 мая выратавальнікі Маладзечынскага гранц выязджалі ў жылы дом па вуліцы Маркава ў Маладзечне. Там назіралася задымленне ў кватэры на другім паверсе жылога будынка. Работниками МНС выратаваны 2 чалавекі, мужчына і жанчына пенсійнага ўзросту. Гаспадар кватэры шпіталізаваны ў прыёмнае аддзяленне Маладзечынскай бальніцы. Прычына пажару ўстанаўліваецца. Між іншым, аўтаномны пажарны апавяшчальнік устаноўлены не быў. Разглядваемая версія – неасцярожнасць з агнём пры курэнні мужчыны. Кватэра прыдатная для далейшага пражывання. 9 мая на нумар 101 поступіла паведамленне пра загаранне неэксплуатуемага будынку канюшні ў вёсцы Рэдзькі Лебедзеўскага сельвыканкама. Да месца пажару было накіравана 9 адзінак тэхнікі. Калі першыя падраздзяленні прыбылі да месца выкліку, страха канюшні гарэла адкрытым полымем. У выніку пажару будынак знішчаны поўнасцю. Канюшня належыць адкрытаму акцыянернаму таварыству «Заскавічы». Са слоў выконваючага абавязкі дырэктара, яна спісана і з 1999 года не выкарыстоўвалася. Пацярпелых няма. Разглядваемая версія ўзнікненню пажару – неасцярожнае абыходжанне з агнём неўстаноўленых асоб ці падпал. Праводзіцца праверка, віноўныя асобы устанаўліваюцца. Навіны для аўтааматараў. Міністэрства ўнутраных спраў вынесла на грамадскае абмеркаванне праект указа прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, які прадугледжвае ўнясенне змяненняў у правілы дарожнага руху. Праект змяненняў, што плануецца ўнесці ў ПДД, размешчаны на прававым форуме Беларусі. Прапановы ад грамадзян і юрыдычных асоб будуць прымацца да 15 мая. Новаўвядзенні закрануць вадзіцелям са стажам, тых, што маюць бестэрміновае вадзіцельскае пасведчанне. Такія правы выдавалі да 1995 года на тэрыторыі былога Савецкага Саюза і Беларусі. Калі праект будзе зацверджаны, уладальнікам дадзеных дакументаў прыйдзецца альбо памяняць правы на дакументы новага ўзору, альбо мець пры сабе медыцынскую справку об стане здароўя, якая пацвярджае, што ўладальнік можа кіраваць аўтамабілем. Таксама прапанаваныя змены закрануць і правілы паводзін на дарозе. Веласіпедыстам могуць дазволіць не спешвацца пры перасячэнні рэгуляваных пешаходных пераходаў. Але калі гаворка ідзе аб перасячэнні праезжай часткі дарогі па нерэгуляваным пешаходным пераходзе, ровар прыйдзецца весці побач. Пры гэтым пры перасячэнні дарогі на рэгуляваным перакрыжаванні альбо па-за ім веласіпедыст павінен кіравацца сігналамі рэгуліроўшчыка або светлафора. Новыя правілы прадугледжваюць
прадугледжваюць таксама адказнасць для матацыклістаў за паказальную язду па дарогах. У прыватнасці кіроўцам забаронена рухацца на матацыкле, мапедзе на адным коле, а таксама не трымаючы руль ці не трымаючы ногі на педалях, а таксама забарона перавозіць на мапедзе або матацыкле нецвярозага пасажыра. Адно з змяненняў тычыцца права інспектара спыніць транспартны сродак проста для праверкі дакументаў. На другія еўрапейскія гульні без візы больш за 4000 спартсменаў, трэнераў і персанала. Каля 30 000 замежных балельшчыкаў. Такі наплыў гасцей чакае Мінск напярэдадні і падчас другіх еўрапейскіх гульняў. З 10 чэрвеня па 10 ліпеня для замежных балельшчыкаў устанаўліваецца бязвізавы ўезд у нашу краіну. Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко яшчэ мінулым летам. Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі нагадвае, што прыехаць без візы на другія еўрапейскія гульні можна не толькі праз нацыянальны аэрапорт Мінск, але і іншыя пункты пропуску, а таксама з тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Абавязковай умовай бязвізавага ўезду для турыстаў 74 дзяржаў, пералічаных у дадатку да указу прэзідэнту Рэспублікі Беларусь, з'яўляецца наяўнасць сапраўдных дакументаў для выезду за мяжу, а таксама арыгінальнага або электроннага білета на самі спаборніцтвы, у тым ліку на цырымоніі адкрыцця і закрыцця гульняў. У адпаведнасці з заканадаўствам Рэспублікі Беларусь усе госці абавязаны на працягу 5 сутак за выключэннем нядзель, дзяржаўных святаў і святочных дзён зарэгістравацца ў органе рэгістрацыі па месцы фактычнага часовага знаходжання. Гэта ўсё, што мы паспяваем расказаць вам. Наступны выпуск навін глядзіце ўжо заўтра, 14 мая о 19 гадзіне. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.